Для многіх дзяцей лета гэта магчымасць не толькі адпачыць, але і знайсці новых сяброў, атрымаць яркія ўражанні і зарад бадзёрасці на ўвесь год. Юны гамельчанін Даніил ужо другі раз адпраўляецца ў летні лагер. Кажа, што з нецярпеннем чакаў сённяшні дзень і новых прыгод. Гульняў на свежым паветры, творчых майстар-класаў і займальных конкурсаў. Я люблю школьный лагерь, потому что там разминка есть и друзья. И там очень весело гулять. Галоўная асаблівасць летняй кампаніі сёлета – разнастайнасць профіляў лагераў. Кожны з іх будзе мець сваю накіраванасць – спартыўную, мастацкую, навуковую або экалагічную. Кожнае дзіця зможа не толькі адпачыць, але і развіць свае навыкі і інтарэсы. Очень разнообразные программы в этом году, то есть очень много посещения различных учреждений, очень насыщенные программы у детей. Ну и, конечно же, это дополнительный такой плюс не сидеть детям дома, а каждый день в течение его дня быть чем-то заняты. Задача сістэмы адукацыі зрабіць усё магчымае, каб забяспечыць дзецям насычаны і карысны адпачынак у летні перыяд. Арганізуюцца разнастайныя праграмы, аднак поспех летняга адпачынку шмат у чым залежыць і ад бацькоў. Іх удзел, падтрымка і кантроль дапамагаюць зрабіць канікулы максимально корыстными и беспечными. Просим вас максимально своего личного времени, максимально внимания, любви уделить своим ребятам этим летом. Пусть это лето будет безопасным, интересным. Пусть это лето наших детей пройдет вместе с родителями. Летняя аздараўленчая кампанія не просто адпачынак. Гэта яшчэ адна магчымасць для дзяцей раскрыць свае таленты, умацаваць здароўе і атрымаць масу станоўчых эмоцый. Алеся Гурын, Ганна Смірнова, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».